Прибор оттестировался, поворачиваем ключ, включаем еще раз, загорается зеленая лампочка. Прибор исправен. Далее подаем высокое напряжение на троллейбус. Включили, горит зеленая. Только утечки нет, прибор исправен, все работает. Рабочий індыкатор прыбора, які кантралюе уцечку току, базавы мінімум бяспекі, а яшчэ гарантыя аховы пасажыраў ад электратраўм. Пры перавышэнні межаў у 3 мА эксплуатаваць троллейбус нельга. При превышении предельно допустимого значения прибор отключает питание силовой цепи троллейбуса, и троллейбус не может самостоятельно двигаться дальше. В этом случае пассажир покидает салон, а троллейбус буксируется с линии с помощью специального тягача. Перад выпускам на лінію тралейбусы праходзяць праверку з дапамогай вонкавых прыбораў. Збояў быць не павінна, аднак мокрае надвор'е і соль уносяць карэктывы ў токаправоднасць. У пачатку года ад удару 600 вольт пацярпелі мінскія пасажыры, а таму такія інцыдэнты лепей папярэдзіць. Вот диагностика, вот настройки. Включаем и пошел сканировать. Прыборы кантролю уцечкі току ў цэнтры ўвагі спецыялістаў транспартнай інспекцыі. Таксама правяраецца наяўнасць дакументаў у вадзіцеля і пажарная бяспека. Обращаем внимание на внешнее оформление транспортного средства, визитная карточка водителя, схема движения транспортного средства, оснащение огнетушителями, аптечкой, знаком аварийной остановки, а также прибором контроля утечки тока. З пачатку года супрацоўнікамі транспартнай інспекцыі Гомельшчыны праверана больш за 40 троллейбусаў, зафіксавана 8 парушэнняў. Были выявлены нарушения, это неисправность прибора контроля утечки тока. По результатам работы в адрес перевозчика направлено требование о запрете эксплуатации этих транспортных средств, а также требование об устранении выявленных нарушений. За допуск да ўдзелу ў руху транспарта, які мае няспраўнасці, прадугледжана адміністрацыйная адказнасць. Службовую асобу чакае штраф у памеры да 6 базавых велічыняў. Алеся Федарцова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».